Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Перамовы ў Сочы наконт паставак і кошту расійскай нафты для Беларусі скончыліся безвынікова. Больш за тое, кіраўнік Беларусі з'ехаў з Сочы па заканчэнні перамоў, ніяк не пракаментаваўшы іх вынік. Як паўплывае нафтавая спрэчка на стасункі паміж Беларусю і Расіяй, а паміж Беларусю і Захадам? Пра гэта мы і пагаворым з маім госцем у студыі, каардынатарам праграмы «Знешняя палітыка Беларусі» Савета па міжнародных адносінах «Мінскі дыялог» Дзянісам Мільянцовым. Добрый дзень, Дзяніс. Добрый дзень. Дзяніс, наколькі для вас увогуле сталі чаканымі ці нечаканымі вынікі гэтых перамоў? Яны яшчэ не закончаныя, я так думаю. Ну, яшчэ наперадзе. Сочынскіх, скажем так, з гэтага этапа. Ну, больш чаканых, чым нечаканых, таму што было, в прынцыпе, да гэтага зразумела, і калі прагназавалася гэта 8 снежня, знакамітая, таксама логіка была збольшага зразумелая, таму што для Расіі выгодна і гэта, скажем, мэта ў адносінах з Беларусю, гэта зніжаць кошт, скажем так, беларускага саюзніка. Такім чынам Расія не хоча выходзіць на адзіны рынок газа і нафты, і гэта было зразумела. У Беларусі няма такіх рычагоў, каб прымусіць Расію гэта зрабіць, вось, прынамсі, ў нейкі вельмі бліжэйшы перыяд часу. Ну і тое, што не адбудзецца ніякай такой вельмі глубокай, як шмат хто пісаў, такой алармійскім такім стылю паглыбленай інтэграцыі, таму што тут ужо відавочна, што беларускаму кіраўніцтву гэта не трэба, і гэта, што называецца, як дзедушка Ленін казаў, смерці падобна. Таму мае такія прагнозы былі досыць сціплыя, што хутчэй за ўсё будзе падпісана нешта вельмі сімвалічнае, але вось тых дамоўленасцяў, на якіх настойвае Беларусь, іх не будзе, яны хутчэй за ўсё немагчымыя, і з іншага боку і расійскія прэтэнзіі яны таксама нерэалізуемыя. Але от адбылося тое, што увогуле нават нечага сімвалічнага не было зроблена 8 снежня, і гэта якраз такі трывожны сігнал, таму што сапраўды у двухбаковых адносінах вельмі глыбокая такая, скажем, падзенне, вельмі глыбокая бездань, такі крызіс, канфлікт, калі можна так сказаць, якога яшчэ раней ніколі не бывала. Былі там нафтагазавыя войны, былі нейкія гандлёвыя войны, але так, каб комплексна, каб Расія ставіла ультыматумы, такога не было. Таму вось мы ў нечым такім новым жывем. Ну вось глядзіце, расійскі бок праз Козака заявіў, што нібыта кіраўніцтва Расіі не можа ніякім чынам уплываць на гэтыя нафтавыя кампаніі. Раней магло. Да, а зараз ужо не можаце. З аднаго боку, што як жа ж мы будзем рэгуляваць тут кошты, парушым увесь рынок нафтавы і гэтак далей. З іншага боку, беларускага ўжо Ігор Круты заявіў, што мы нават на сусветных коштах настойвалі, а нам і гэтага не далі. Так як это разумець? Ну, не настойвалі. Гэта, хутчэй за ўсё такі постфактум рацыяналізацыя, то бок, не далі, і трэба неяк абаснаваць, абгрунтаваць, чаму гэта так было. Не прыедзеш жа і не скажаш, што ў нас поўны крах, правал з усімі перамовамі, і зараз не будзе там ні пенсіі, ні заробкаў, трэба зацягваць паясы, а тут прэзідэнцкія выбары на носе. Канешне, такога не зробіш. Таму робіцца такая добрая міна пры не вельмі добрай гульні, хутчэй за ўсё. І гэта была такая дзіўная заява з боку міністра, таму што сапраўды Беларусь хацела якраз такі вось гэтай зніжкі. Дакладней, яна хацела роўнадаходных коштаў адзінага рынку, але гэта у межах гэтых перамоў яно выглядала як такую зніжку, таму што мы мелі там 80 адсоткаў ад сусветнага кошту, не 85%. Вось. І тое, што Беларусь пакуль што не дамаглася гэтай зніжкі, гэта якраз такі сведчыць пра тое, што сапраўды такія чакаюць нас дрэнныя часы, і неяк трэба да іх рыхтавацца, да гэтых дрэнных часоў. Але чаму я сказаў, што перамовы не скончаныя на гэтым, таму што, прынамсі, самыя такія моцныя беларускія козыры, яны не задзейнічаныя.
Калі памятаеце, у 2010 годзе, калі быў самы такі пік гэтага канфлікта беларуска-расійскага напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў беларускіх, упершыню прагучала тэма беларускіх, дакладней расійскіх вайсковых аб'ектаў. І тое, што калі Расія не хоча надалей мець прэферэнцыйныя адносіны з Беларусю, ну так хай плоціць яна за гэтыя вайсковыя аб'екты. І тое, што зараз пакуль што гэта прытрымана тэма, якраз таки гаворыць пра тое, што перамовы не скончаны і ёсць куды яшчэ падвышаць стаўкі. Ну, сапраўды, калі я не памыляюся, менавіта сёлета, здаецца, павінна быць перападпісаная гэтая дамова аб знаходжанні расійскіх ваенных аб'ектаў у Беларусі. Наступным годзе яны сканчваюць сваю дзейнасць, і гэта азначае, што мы або мусім адмовіцца ад іх, або мусіць быць запущеная працэдура скажем так, ну, яны аўтаматычна там працягваюцца, але ўсё роўна пэўная працэдура ўзгадненняў, яна мусіць прапісвацца, мусіць мецца. Вось, таму, калі ў гэтым годзе не распачануцца перамовы пра тое, там выходзіць Беларусь, не выходзіць, пакідае іх, не пакідае, гэта азначае, што ну, як бы яны мусяць пачацца. Калі яны не пачынаюцца, або Беларусь кажа, што мы ставім гэта як перадумову там нашага далейшага нейкае сувіснавання, то бок калі вы па рыначных коштах, ну і мы тады па рыначных коштах, тому што зараз... яны могуць быць такія роўныя гэтыя кошты? Колькі ў нас страты? Конечно, толькі ад падатковага манёвра 330 мільёнаў. Яны не могуць быць роўныя, але тут жа іншая рацыя, тут геапалітычная рацыя. Для Беларусі, для Расіі яны трошку страцілі сваю актуальнасць, гэтыя вайсковыя аб'екты, таму што яна там і дубліруе некаторыя з іх, і будуе інфраструктуру ўжо такую без уліку Беларусі як вайсковага саюзніка, але тым не менш усё ж такі і беларуская тэрыторыя застаецца важнай у стратэгічных расійскіх раскладах і расійскай бяспецы, для расійскай бяспекі, і вось гэтыя вайсковыя аб'екты яны таксама важныя для расійскай бяспекі. А бяспека яна колькі можа каштаваць? Яна вельмі дарагая. Таму тут, я думаю, спадзяванне такое, што можна пастаноўкай, акуратнай пастаноўкай гэтай праблематыкі неяк паспрыяць перамовам. Але зноў-такі падкрэслю, гэта такія вельмі небяспечныя рэчы, якія для Расіі вельмі чуллівыя. І калі сапраўды сама Беларусь падставіць пад пытанне сваё саюзніцтва з Расіяй, ну то гэта можа справакаваць Расію на больш агрэсіўныя дзеянні. Менавіта таму пакуль што яшчэ гэтымі казырамі не скарысталіся, бо мы ж ужо ў такой сітуацыі знаходзімся, выбачайце, як там нафта не паступае, адзін толькі гуцэрыяў, там ды нарвежская нафта, яны не ўратуюць у доўгатэрміновай перспектыве сітуацыю. Ну, значыць, ёсць нейкая пэўная падушка бяспекі, на якую ўлады спадзяюцца, што вось нейкі час яны могуць пратрываць з тым, каб скончыць гэтыя перамовы паспяхова для Беларусі. Я такім чынам тлумачу гэта. Ну, або пакінулі гэта на перадвыбарчую кампанію, там всякае можа быць цікавае. Ужо неяк правакуеце мяне на пытанні ў гэтым накірунку, але я пакуль хачу ўсё ж такі тэму закончыць менавіта такая сітуацыя з нафтай. Здаецца, пасля такіх паводзінаў сябра, уже б сказаў, ты мне не сябра, раз так сябе паводзіш. Што чакае беларуска-расійскія адносіны у сур'ёзнай, калі толькі не ў нафтавай галіне, а ўвогуле тады? Калі гэта ўсё ж такі пытанне палітычнае? Справа ў тым, што не так шмат у Беларусі казыроў, якія можна прад'яўляць Расіі. І тут, напэўна, варта ўзгадаць, калі можа пра бяспеку гэтыя вайсковыя рэчы загаварылі, то з чаго ўсё, ў прынцыпе, пачыналася ўся інтэграцыя ў 90-х гадах, што быў такі своеасаблівы пакт, заключаны паміж Ельцыным і Лукашэнкам. Ён грунтаваўся на розных даследаваннях і дакладных запісках, якія рабіў Расійскі інстытут стратэгічных даследаванняў, іншыя інстытуцыі для расійскага кіраўніцтва. Сэнс гэтага пакта ў тым, што Беларусь застаецца для Расіі блізкім вайсковым саюзнікам. У той час на захад ад Масквы, у прынцыпе, увогуле не было ніякіх баяздольных расійскіх войскаў. То бок беларускае войска гэта была вось адзіная такая групоўка, якая магла неяк хаця б стрымаць патэнцыйнага магчымага агрэсара. Плюс вайсковыя аб'екты, плюс удзел Беларусі ў адзінай сістэме супрацьпаветранай абароны, таму што зноў-такі уявім сабе такую сітуацыю, калі
гіпатэтычную, Беларусь адыходзіць там на захад, Злучаныя Штаты або НАТО ставяць базу пад Віцебскам, ставяць там тыя ж, напрыклад, супрацьракеты, якія вось размяшчаліся ў Румыніі і Польшчы, і іх падлётны час да Масквы каля 3 з нечым хвіліны. Гэта менш за час прыняцця рашэння пра адказны удар в адказ. Гэта азначае, што проста знянацку могуць быць знішчаныя расійскія цэнтры прыняцця рашэнняў, там пускавыя нейкія установкі, якія там побач знаходзяцца, і то бок вырублена вся інфраструктура. А гэта кашмар расійскага генералітэта і стратэгаў, якія плануюць у вайсковым сэнсе расійскую бяспеку. І ў адказ гэта такая, як Лукашенко казаў, левая частка ўраўнення, а правая частка ўраўнення гэта Расія абязуецца ўзяць на сябе падтрымку беларускай эканомікі. Там, праз нафту, праз газ, праз доступ прэферэнцыйны да рынкаў, там, падтрымка знешнепалітычная і гэтак далей, гэтак далей. І вось як толькі Пуцін прыйшоў да ўлады, ён паспрабаваў гэты пакт трошку ўжо патыкаць у яго, скажем так, палачкі. І ў 2002 якраз это была знакамітая фраза «Мухі аддзельна, котлеты аддзельна». Вот Расія хацела захаваць Беларусь як вайсковага сатэліта, але пры гэтым паступова ўрезаць вось гэтыя, як у іх лічыцца, субсідыі, а ў нас это разглядаецца як аплату за вось гэтыя сервісы, за паслугі вайсковай сферы. Вось. І з гэтых часоў гэта ўсё цягнецца. То бок Расія кожны раз па кроплі неяк адшчыквае, зніжае памер гэтых субсідый, і зараз мы ўжо да такого крытычнага моманту даходзім, калі вось гэта правая частка ўраўнення зусім схлопваецца, а левая пакуль што ёсць. Таму што мы не адмаўляліся ні ад сяброўства ВДКБ, мы не адмаўляліся. Яна яшчэ і спрабавала пашырыцца. Ну там свае нюансы, не будзем іх закранаць пакуль што. Вось, таму, канешне, гэта выклікае незадаволенасць беларускага боку, і у нейкі час гэтая левая частка ўраўнення, яна будзе прад'яўлена расійскаму боку. Але зноў-такі, калі яна будзе пастаўлена пад пытанне, тады ставіцца пад пытанне ўвогуле ўвесь комплекс саюзніцтва і падтрымкі расійскай для Беларусі. А ўлічваючы вельмі глыбокую інтэграванасць у эканамічнай сферы, там рынак 40% расійскі, в энерганосьбіты і так далей, то для Беларусі гэта будзе вельмі балюча. Мы вот говорили с іншымі экспертамі, той же самый эксперт аналітычнага цэнтра Белай Русі Пётр Пятроўскі кажа, што не трэба абмяжоўвацца у пытанні беларуска-расійскіх взаемаадносінаў толькі нафтавым энергетычным пытаннем. У нас же ж вот ёсць і вайсковыя, ДКБ, дзе там усё нібыта у нас нармальна, ёсць іншыя розныя сферы, дзе у нас ніякіх праблемаў няма, і маўляў, таму тут ёсць, неяк вырашыцца. І ўсё ж такі, ці можна казаць, што вот з-за таго, што ў адным гэтым энергетычным галіне ёсць пэўныя праблемы, то сапсуюцца адносіны цалкам паміж дзяржавамі? Вот я это і спрабую патлумачыць, што ёсць левая частка ўраўнення, ёсць правая. Правая частка не выконваецца, адпаведна ставіцца пад пытанне левая. І вось якраз акуратненька пра гэта пачаў казаць Лукашенко ў сваім інтэрв'ю для Венедіктава, не называючы там нейкія рэчы сваімі імёнамі, але намікаючы. Я ўпэўнены, што там ужо паміж двума прэзідэнтамі, канешне, гаворка ідзе, скажем так, без гэтых палітэсаў, але ў паблік, з публічную прастору пакуль што публічна не пастаўлены пад пытанне беларускія саюзніцкія абавязальніцтвы ў межах АДКБ, саюзнай дзяржавы, там іншых шмат якіх дамоўленасцяў, у нас іх процьма заключаны. Вось, таму натуральна, што калі сервісы перастаюць аплочвацца, паслугі перастаюць аплочвацца, яны маюць тэндэнцыю пераставаць выконвацца. Зразумеў. Я вас просто спадзяваўся раскруціць на больш востры адказ, што вы там сказалі, ўсё, кранты, сяброўству канец. Это ж не наш стыль. Ну да.
Тым не менш, вот калі паглядзець, як скончыліся гэтыя перамовы ў Сочы, ну, ведаюць же, тым больш, што калі Венедыктаву, як вы кажаце, намікаў Лукашенко, у Маскве аналітыкі таксама добрыя сядзяць, яны разумеюць, што можа па выніку прад'явіць. Перамовы будуць працягвацца, але навошта вот гэтае ўсё цяганне кота за хвост? Ну, это стыль перамоўны такі. Ён не толькі ў беларуска-расійскіх дачыненнях, ён паўсюль такі. І паглядзіце, напрыклад, перамовы Злучаных Штатаў з Еўрапейскім Саюзам па гандлі і з Кітаем са Злучанымі Штатамі, і зараз всю гэту гісторыю з выхадам Великабрытаніі з Еўрапейскім Саюзам, там чаго толькі не было. Там такая цягамоціна, што наша это проста кветачкі ў параўнанні з тым. Таму гэта хутчэй такі нармальны стандарт міжнародных дачыненняў і міжнародных перамоваў, калі ўжо пачынаюць закранацца інтарэсы вельмі дакладныя, шматмільярдныя, то адпаведна ёсць за што змагацца. Расія, канешне, таксама хацела б і ў плане свой, пра што мы тут многа казалі, пра у плане свайго міжнароднага іміджа і рэнамэ Беларусь неяк бліжэй трымаць і менш за гэта плаціць. Беларусь хацела б застацца незалежнай дзяржавай, пры гэтым мець залаты запас, з якога можна плаціць сацыяльныя гэтыя ўсе выплаты, тым больш перад значнай электаральнай падзеяй. Таму я б не сказаў, што гэта нешта такое звыш экстраардынарнае. Гэта хутчэй норма, яна такая не вельмі, канешне, добрая, яна псуючая нервы шмат у каго, ну, але такое жыццё. Тады атрымліваецца, што, можа быць, Крэмль, Масква как бы спецыяльна адмыслова правакуюць Лукашэнку, каб ён скарыстаўся вось гэтым аргументам, які, па вашых словах, такі даволі рызыкоўны. Але калі так, то навошта ім гэта рабіць? Яны хочуць вырашыць пытанне. Яны адчуваюць, што яны ў моцнай пазіцыі, у мацнейшай пазіцыі, таму што гэта яны фактычна плоцяць Беларусі. Расія больш значная ва ўсіх сэнсах краіна, больш багатая, больш моцная, больш, скажем, населеная, у яе ёсць шмат унутраных рэсурсаў для выжывання, а Беларусь краіна маленькая, не вельмі уплывовая і вельмі залежная у сэнсе носьбітаў, энерганосьбітаў амаль на 100% ад Расіі. Як я ўжо казаў, рынак таксама вельмі важны. Ну і па вялікаму рахунку мы бралі ў Расіі сырую нафту, перапрацоўвалі, прадавалі гэта ўсё на захад, і вось на гэтыя колькі там адсоткаў, як у анекдоце кажацца, мы і жылі. А калі мы страчваем расійскую нафту, адпаведна мы страчваем вось гэту маржу, гэту дельту, з якой мы жылі. І тут ужо Расія бачыць, што нам можа націснуць, і, магчыма, Беларусь даціснецца. Можа быць, яны маюць нейкія сцэнарыі такія больш жорсткія, што будзе, калі Беларусь пойдзе на абвастрэнне, Расія паставіць пытанне ребром, што называецца, Беларусь адмовіцца выконваць расійскія патрабаванні, ну і тады можна ўжо будзе ціснуць нейкімі іншымі рэчамі, тым ліку вайсковымі. Пакуль што гэта цяжка сабе ўявіць, але цяжка было ўявіць і тое, што потым адбылося ў Украіне. Вось, таму тут такая гульня на павышэнне. Расія адчувае сваю моц, Беларусь пакуль што вельмі акуратненька з гэтым усім гуляецца, з такімі вось гэтымі небяспечнымі сензітыўнымі сваімі казырамі, але яны ў яе ёсць. І вось ідзе такая гульня нерваў. Угу. Ну, ось я задаваў у загалоўку да нашай размовы такое пытанне, як зменяцца адносіны паміж Мінскам і Масквой. Дзяніс кажа, што трэба пачакаць, як далей будуць ісці перамовы, і пакуль не закрануцца вельмі вострыя тэмы военные, нацыянальныя там і вайсковыя бяспекі, то ніяк не зменіцца. Вось тут нам піша каментар Антон Сіманович, які сцвярджае, што ніяк не зменіцца, дабрабыт і тых не пацерпіць у любым выпадку. Вот вы згодныя з упэўненасцю Антона Сімановича, што дабрабыт, прынамсі, беларускага боку ніяк не зменіцца?
Ну, это такая дэмагогія, ведаеце. Давайте вызначым, што такое беларускі бок і чый канкрэтна дабрабыт. Калі ідзе гаворка пра ўладныя структуры, то расійскі, канешне, не зменіцца, таму што Беларусь для іх не такая важная краіна, каб там нешта вырашалася вельмі такое ўжо грашовае. Для расійскае кіраўніцтва вельмі вялікае пытанне, таму што шмат у чым гэта палітычная сістэма трымаецца на сацыяльным кантракце. Калі беларусы пачуваюць сябе добра, адпаведна, і яны гатовыя трываць, пагаджаюцца з тым, што намі кіруе вось такая ўлада. Калі яны стануць жыць горш, пытанне. Тут таксама ёсць сваё ўраўненне. Да? Калі не будзе выконвацца вось гэта, стане пад пытанне, чаму гэтыя людзі намі кіруюць так неэфектыўна. Будзе ўжо пэўны такі ціск. Гэта не вельмі добра для беларускіх уладаў. Што датычыць грамадства, то глядзіце, мы страчваем гэту дельту, з якой мы жывем. Гэта не можа проста не адбіцца на нашых кашальках звычайных беларусаў. Таму што пенсіі мусяць плаціцца, заробкі мусяць плаціцца, нашыя тавары мусяць неяк прадавацца. Калі яны перастануць прадавацца, адпаведна, у нас няма прыбытка, это даб'ецца на сацыяльных выплатах. Это такая вельмі простая арыфметыка. Я ўжо не кажу пра тое, наколькі падаражэе бензін. У мінулым годзе ён колькі 24 ці 28 разоў за год па 1 копейкі даражэў. І зараз працягвае. Сёлета ўжо 2 ці 3 разы паспеў падаражэць. І там пісалі пра абмежаванні пэўныя на некаторых запраўках, таму з гэтым можа быць пытанне. Але гэта не настолькі, я думаю, што крытычная рэч, таму што ўнутраны свой попыт мы хутчэй за ўсё забяспечым, набываючы нафту не ў Расіі. Але я кажу вось пра гэтую якраз такі розніцу, з якой мы жылі, расійская нафта перапрацаваная, прададзеная на захад. Гэтага больш не будзе. І гэта велізарныя грошы, гэта грошы, якія былі ў бюджэце, менавіта ў тым ліку на сацыяльныя выплаты, іх больш не стане, калі ўрад не вырашыць гэтыя праблемы. Таму гэта праблема, скажам, усіх. І кіраўніцтва, і простых грамадзян. І калі мы паглядзім такія ўскосныя рэчы, то недаўна якраз такі былі аб'яўлены вынікі даследавання прафесара Вардамацкага пра стаўленне да інтэграцыі. Якраз там вялікае такое значнае, скажем, падзенне прорасійскіх настрояў. І гэта якраз такі адбываецца ускосна, таму што у масавай свядомасці, па тэлебачанню, прапагандзе мы бачым пагаршэнне адносінаў, і гэта адбіваецца таксама і на грамадскім успрыяцці гэтага ўсяго. Таму пэўнае такое пагаршэнне адносінаў на такім узроўні яно ўжо ідзе. Ну што ж, відаць, Антон Сіманович проста перакананы, што яго дабрабыт ніякім чынам ад што б там не адбывалася паміж Беларусю і Расіяй не пацерпіць. Ёсць пэўныя людзі, якія лічаць, што калі ў яго ўсё будзе нармальна, то значыцца і ва ўсіх жа ж вакол нармальна. Павернемся ў іншы бок. Гэтая вся сітуацыя, гэтая, як тут можна назваць, это не можна назваць чарговай нафтавай, нафтагазавай вайной ці не, але тым не менш это пэўнае пагаршэнне адносінаў паміж Мінскам і Масквой, пагаршэнне, што пацвердзіў Вардамацкі, якого вы прыгадвалі, грамадства беларуска да інтэграцыйных пытанняў. Ці скарыстаецца гэтым захад? Ці захоча нейкім чынам падштурхнуць і сябе, і Беларусь да паляпшэння адносінаў? Захад, безумоўна, скарыстаецца. Мы ўжо бачым, як ён карыстаецца. Цікавасць да Беларусі значна падвысілася. І па вялікім рахунку, дзякуючы таму, што у заходніх сродках масавай інфармацыі таксама вельмі распаўсюджана гэта алармісцкая інфармацыя пра тое, што Расія можа паглынуць Беларусь, яна аказвае пэўнае ўздзеянне праз эканамічныя рычагі з тым, каб анексаваць беларускую тэрыторыю. Гэта вельмі пашырана у заходніх СМІ, у аналітычных матэрыялах. Таму гэта, канешне, падвышае інтарэс да краіны. Зноў-такі, калі раней яна разглядалася цалкам як сатэліт Расіі, ўсё, што робіцца ў Мінску, тое прымаецца рашэнне ў Крэмлі. Зараз яны пабачылі, што не так. Украіна тут спрацавала, і вось гэтыя алармісцкія
рэчы таксама спрацавалі. Ну і мы бачылі тут візіты высокіх амерыканскіх гасцей, еўрапейскіх таксама гасцей, якіх не было тут чвэрць стагоддзя. Іншая справа, што для захада там, і для еўрапейскіх краінаў, еўрасаюзаўскіх краінаў, можа за выключэннем нашых бліжэйшых суседзяў, і для Злучаных Штатаў Амерыкі Беларусь малаважная краіна. Яны могуць быць зацікаўленыя ў тым, каб нарасціць свае адносіны з Беларусю для таго, каб максімальна аддаліць яе ад Расіі, тым самым аслабіць Маскву. Гэта такая таксама вельмі простая логіка. В міжнародных адносінах яна заўжды працуе, яна заўжды, скажем так, выконваецца, прасочваецца, і зараз мы бачым тое самае. Гэта азначае, што паляпшэнне стасункаў з ЕС і з ЗША яно будзе працягвацца, але таксама ёсць пэўная такая столь паляпшэння гэтых адносінаў. Ніхто, канешне, не кажа ў сваім розуме там, з экспертаў, аналітыкаў пра тое, што Беларусь можа цалкам пераарыентавацца на захад, і сыходзячы з таго, што беларуская палітычная сістэма яна такая, што яна не будзе ўспрынята просто на 100% захадам, тым больш Беларусь не ўвойдзе ў бліжэйшы час у Еўрапейскі Саюз. Захад, ні Брюссель, ні Злучаныя Штаты не гатовы аказваць такую дапамогу ў такім памеры, як аказвала Расія. Калі мы возьмем вось гэтыя ўсе там датацыі ці аплату нашых паслугаў, як не назаві гэта, так? То бок такога раўнацэннага, як некаторыя кажуць, што Беларусь можа хутенька там пераарыентавацца, ну і тое, што нам давала Расія, будзе даваць захад. Ну, такога не будзе. Ну, яшчэ другі момант, калі ці Беларусь захоча скарыстацца тымі магчымымі прапановамі, якія паступяць з захаду? Ну, гледачы, якія это будуць прапановы, калі гэта будуць калі скажуць, наце денег, то скажам, конечно, давайте, да? А калі нешта большае? Ну, зноў-такі, што будзе вось у гэтым ураўненні з розных бакоў? Калі будзе ісці гаворка пра тое, што нам дадуць там больш крэдытаў, ці паступяць там больш інвестыцыяў у парк высокіх тэхналогіяў, з-за таго, што Беларусь будзе больш адкрытая, скажам, заходняму капіталу, ну, калі ласка, гэта тое, што цікавіла Беларусь заўжды, і у атрыве, абстрагуючыся там ад нашых адносінаў з Расіяй у цэлым, калі гаворка будзе пра тое, што давайце вы там разарвяце ўсе вашы вайсковыя адносіны з Расіяй, паставім там натаўскую базу под Віцебскам, ну, канешне, такога наўрад ці можна сабе ўявіць. Зноў-такі прыклад Украіны, ён вельмі яскрава паказвае, што можна рабіць, а што нельга рабіць. Вось, таму тут, я думаю, што прапановы з заходняга боку, яны будуць пакуль што сціплыя, улічваючы наш вельмі сціплы ўзровень адносінаў. У нас са Злучаным Штатам яшчэ амбасадары не вярнуліся, а з Еўрапейскім Саюзам увогуле няма ніякай юрыдычнай базы адносінаў, ось акрамя там пагадненняў пра візы яшчэ да канца не ратыфікаванага і там пагаднення пра абмен амбасадарамі. Гэта ўсё. Вось, таму пакуль што трэба так глядзець на гэта досыць стрымана. Дарэчы, вось пасля заканчэння гэтых сочынскіх перамоваў там з'явіліся такія допісы, ну і добра, што так усё скончылася, нарэшце гэта падштурхне беларускія ўлады да правядзення эканамічных рэформаў, якія даўно наспелі. Падштурхне? Безумоўна, падштурхне, але гледачы якога маштаба рэформы, пра якія рэформы гаворка, таму што рэформы ідуць вельмі даўно, рэформы ідуць павольна, што датычыць там і паслабленняў падатковай сферы, там свабода вядзення бізнесу, прастата вядзення бізнесу. Там Беларусь якраз падымаецца ўвесь час у этом Doing Business дакладзе знакамітым. Калі мы гаворым пра тое, што зараз распрададуць усе буйныя заводы там прыватнікам, то такога не будзе, канешне. Таму што, па-першае, пакупніка яшчэ трэба знайсці з аднаго боку, а з другога боку такія гіганты, якія маюць стратэгічнае значэнне для Беларусі, як МЗКТ, ну, за іх будзе трымацца беларуская дзяржава да апошняга. Зноў-такі падарваць вось гэты сацыяльны кантракт,
ён таксама падарваны ўжо ў нечым, так? І дзяржава шмат разоў казала пра тое, што беларусы мусяць навучыцца неяк самастойна круціцца. Пра вот вуду гэту замест рыбы шмат ужо казалася. Вось, але такі пытанне, якія рэформы? Што такое рэформы? Прадаць усе сектары там заходнім банкам? Ці што, як зрабіла там, напрыклад, тая ж самая Літва? Велізарнае пытанне. Я не ўпэўнены, што гэта будзе адбывацца, таму што гэта зноў-такі падрыў, гэта міна нават незапаволенага дзеяння, такая імгненнага дзеяння пад беларускае кіраўніцтва, пад палітычную сістэму. Таму, хутчэй, я думаю, што рэформы будуць праводзіцца больш інтэнсіўна, яны будуць трошку больш маштабныя, але гэта не будзе такая абвальная прыватызацыя і распродаж усяго, як гэта было там у Расіі ў іншых краінах на пачатку 90-х. Бывалі ў нас таксама складаныя часы у тых жа 90-х, але ўсё ж такі улада, ось гэта старая новая, яна трымалася да апошняга з тым, каб гэта ўсё не развальваць. Таму я думаю, што тут і з ідэалагічных меркаванняў, і з меркаванняў сваіх інтарэсаў уладных такога не адбудзецца. Ну і да тэмы, якую вы крыху закранулі, пра выбары. Я дадам крыху такой канспіралогіі. Ці вам не падаецца, што з расійскага боку ўвесь гэты нафтагазавы канфлікт ці напружанне адмыслова неяк так закруцілі менавіта ў выбарчы год прэзідэнцкіх выбараў? Не зусім, таму што кантракт пачаўся-то ён раней, зразумела, але вот зараз все это трымаюць у напрузе, менавіта вот улічваючы гэты фактар выбараў. Безумоўна, гэта адзін з важных фактараў, таму што любая краіна, а тым больш краіна з аўтарытарнай сістэмай кіравання, яна ўразлівая падчас выбараў, таму што гэта заўжды, скажем так, улада самая слабая падчас выбараў, і яна вельмі нервова ўспрымае любыя там заварушванні грамадска-палітычныя і ўплыў звонкі падчас электаральнай кампаніі. Беларусь не выключэнне, і тут мы бачым зноў-такі прыклады ў гісторыі былі. Той же 2010 год, калі сапраўды пік крызіса ў беларуска-расійскіх адносінах, ён прыпаў напярэдадзень выбараў, і ён вырашыўся там літаральна за некалькі дзён там да правядзення самого галасавання. Таму, канешне, я думаю, што расійскія там паліттэхнолагі, хто там гэтым займаецца беларускім накірункам, яны досыць, скажем, лагічна гэта ўсё разлічылі, таму што самая такая наэлектрызаваная абстаноўка, яна будзе перад прэзідэнцкімі выбарамі, і можна ўплываць на ўнутрапалітычную сітуацыю, укідваючы там і розныя тэмы, і правакуючы там рознымі дзеяннямі. Можа быць, з'явіцца нейкая беларуская апазіцыйная партыя раптам, такая новая, цікавая, у якой будзе вялікі бюджэт, ці раптам у нейкай існуючай палітычнай арганізацыі. Яна стане такая вельмі яскравая, заявіць пра сябе зноўку. І што, якая будзе тапіць там за паглыбленне інтэграцыі ці там за пашырэнне адносінаў з Расіяй? Можа быць, цалкам наадварот. Яна будзе тапіць за поўны адрыў Беларусі ад Расіі, за тое, каб пасадзіць усіх рускіх у адзін вагон, ці колькі там іх улезе гэтых рускіх, і адправіць на вакзалы ў Маскву. І гэта будзе такая папярэдняя, скажем, зачэпка, умова для нейкага больш глыбокага ўмяшальніцтва Расійскай Федэрацыі ў беларускія справы. Ага, типа там рускіх ратаваць трэба, там Пуцін вядзе войска. Такая класіка, да. Гэта такая класіка, там і ва ўкраіне гэта адбывалася, шмат у якіх краінах гэта адбывалася, калі шла гульня, скажем, на поле пра і на поле супраць. То бок любыя радыкальныя плыні, тыя, якія маюць патэнцыял расхістаць унутраную сітуацыю, яны могуць быць выкарыстаныя знешнім фактарам і знешнім гульцом. Ці вот скарыстаецца Лукашенко от гэтай сітуацыі на сваю карысць падчас перадвыбарчай рыторыкі ўсёй? Ну, якая тут можа быць карысць? Ці наадварот адвернуцца выбаршчыкі? Я думаю, што ўсё ж такі прэзідэнт беларускі дасведчаны.
палітыцы чалавек, таму ён знойдзе магчымасці. Ну і тут вельмі відавочная такая карта засталася, якой можна згуляць падчас выбараў. Гэта тое, што калісьці прадказвалі некаторыя эксперты, чаго баялась, можа, апазіцыя наша, што адбудзецца цалкам перахоп вось гэтага ідэалагічнага поля Лукашэнка у апазіцыі, і тут відавочная карта — гэта незалежнасць. Мы мусім там да апошняга трымацца, у нас ёсць свая дзяржава, мы мусім там неяк пакутаваць, але мусім адстаяць. Дзякуй вялікім. Дзяніс Мільянцоў, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарада і Е-прамовы.